6-й дзень навенны праз заступніцтва святога Карло Акуціса. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Думка святога Карло. Знайсці Бога ў жыцці – гэта тое самае, што знайсці сэнс жыцця. Разважання на распачацце. Для таго, каб зразумець сутнасць паставы ахвярнасці, неабходна зірнуць на яе першы дасканалы прыклад – асобу Езуса Хрыста, які адказвае на любоў Айца і ў гэтай бязмежнай любові і паслухмянасці цалкам яму аддаецца. Ахвяраваць сябе Богу ў святой імшы азначае прынесці Богу ў дар самога сябе, сваю свабоду, тое найдаражэйшае, што ёсць у чалавека. Гэты дар заключаецца ў поўным адданні сябе Богу ў рукі без аніякіх агаворак і умоваў. Дар самога сябе – гэта таксама адданне Богу разам з ахвярай цела і крыві Езуса Хрыста ўсяго, што складае сэнс чалавечага жыцця, а менавіта усе ўчынкі, малітвы і апостальскія пачынанні, сужанскае і сямейнае жыццё, штодзённая праца, адпачынак духа і цела і жыццёвыя прыкрасці. З жыцця святога Карла. Эўхарыстычная прэзентацыя, якую Карло Акуціс выканаў пасля таго, калі наведаў выставу «Мітінг ді Рімені» у 2002 годзе, складаецца са 146 табліц. Пасля смерці юнака інтэрнэт-сайт з прэзентацыяй быў перакладзены на больш за 10 моваў і абнародаваны як у лічбавым фармаце, так і ў форме кнігі. Эўхарыстычная прэзентацыя наведала 5 кантынентаў. У Злучаных Штатах Амерыкі, напрыклад, наведала яе вельмі шмат людзей. Сама прэзентацыя знаходзілася у шматлікіх парафіях і наведала болей за 100 універсітэтаў. Адбывалася таксама у сусветных марыйных санктуарыях. Напрыклад, з нагоды 100-й гадавіны ад нараджэння святога Францішка Марто наведала яна санктуары Маці Божай у Фаціме. З выказвання мамы Карло Антоніі Сальсано. Я вельмі ганаруся тым, што папа Францішак у апостальскай адгартацыі «Христус вівіт» «Христус жыве» зацытаваў майго сына, прыводзячы словы, якія той часта паўтараў на працягу жыцця. Все нараджаюцца як арыгіналы, але многія паміраюць як фотакопіі. З літаніі да святога Карло. Святы Карло Акуціс, маліся за нас. Закаханы ў ружанцовай малітве, маліся за нас. Дапамагаючы церпячым і патрабуючым, маліся за нас. Трываючы ў захапленні Богам Айцом, маліся за нас. Пакорны жаўнер Езуса Хрыста, маліся за нас. Паслухмяны
Духу Святому, молися за нас. Ахвяравання навенне. Божа наш Ойче, дзякуем Табе за тое, што Ты даў нам святога Карлу, які для моладзі з'яўляецца асаблівым прыкладам жыцця, а для кожнага з нас заклікам да святасці. Ты, Божа, учыніў з Эўхарыстыі аўтамагістраль да нябёсаў і дазволіў Карлу быць закаханым у Тваім Сыне, Езусе Хрысце. Ты таксама даў нам беззаганную Панну Марыю, як нашу узлюбленую маму, і дазваляеш пры дапамозе ружанца праслаўляць яе любоў і веліч. Прыймі, Божа міласэрны, малітву святога Карлу ў нашых інтэнцыях, якія мы ўзносім да Цябе праз яго заступніцтва падчас гэтай навенны. Няхай яго усмешка напаўняе надзеяй кожнага чалавека і з'яўляецца святлом для нашых сэрц у штодзённым імкненні да дасканаласці, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен.